Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Ася Беларуска і вы ў маёй чытальнай зале. Сёння мы працягваем з вами даследаваць таямніцу сядзібы, мой новы фантастычна-гістарычны аповед. Частка другая паляванне на спадара Станіслава. Эмілія пагартала старонкі і здзіўлена паглядзела на Стэпаніду, і гэта ўсё Стэпаніда паківала і выдухнула сумам. Усё, што было. Частку нехта вырваў, а яшчэ палова старонак засталася пустой. Ну, цяпер выказвай свае здагадкі, усміхнулася Эмілія і паднялася да пліты заварыць кавы. За вокнамі павольна абуджаўся горад. Першыя тралейбусы ўжо выйшлі на рэйс і збіралі сонных пасажыраў. На зямлю ціха апускаўся дробны снег. Галоўная мая здагадка палягае ў тым, што дзённік вёў адзін з радзівілаў. Яго мянушка была паня Каханку. Гісторыя з соллю, засмяялася Эмілія, бачыла ў сеці, але ў допісу згадвалася, што радзівіл зрабіў тое дзеля сваёй каханай. Можа так, а можа і не. У дзённіку, дарэчы, увогуле няма ні адзінай згадкі пра жонак ці фаварытак, паціснула плячыма Стэпаніда. А чутак вакол пані Каханку вадзілася безліч. Ён што той барон Мюнхгаузен. Ёсць гісторыкі, якія лічаць, нібы пан сам прыдумваў ды распускаў байкі. Аднак цяпер, дзякуючы дзённіку, я ведаю дакладную гісторыю ўзнікнення хары солі ў нясвіжы і пра табакерку, што свеціць ноччу як днём. Ён пісаў, што ёсць іншыя нататнікі, падрабязныя, нагадала Эмілія, адшукаўшы адпаведны запіс на раздрукаванай паперцы. Стэпаніда пагадзілася. Тагачасныя князі любілі весці дзённікі. Толькі як цяпер адшукаць астатнія нататнікі пана Каханку? Можа, прыватнай калекцыі? Эмілія сёрбнула гарачай кавы, апаліла вусны і памахала рукой. Таксама і я падумала. Таму звярнулася да чалавека, спадара мецэната, які даставіў у музей дзённікі пана Каханка. Салодка пазяхаючы, Стэпаніда згарнула з канапы пухнатую коўдру, захуталася ў яе і распавяла свае першыя крокі ў пошуку. Шыбека прыгадала візітную картку з прыгожымі залачонымі літарамі. Страціла ледзь палову дня, пакуль адшукала яе ў бясконцых палічках свайго кабінета і вельмі здзівілася, што замест нумара тэлефона, электроннай пошты ці хоць бы адрэсы, як тое звычайна адзначаюць на візітных картках, спадар мецэнат пакінуў толькі нумар абанементнага поста. Стэпаніда склала прыгожа разгорнуты тэкст і даслала ліст з запытам па рэквізітах спадара Станіслава К. Радзівілава. Імя ягонае, разважала цяпер Шыбека, заглядаючы ва ўважлівыя вочы сяброўкі, падалося мне невыпадковым. Мяркую, ён адзін з тых нашчадкаў, якія захаваліся ў 20 стагоддзі. Аднак я разглядзела ўсё генеалагічнае дрэва радзівілаў і не знайшла Станіслава К. А што адзначае гэтая К? Спытала Эмілія, абводзячы завостраным пазногцем пендзелі літар на візітцы. Стэпаніда пазяхнула, паднялася з-за стала і пачала хадзіць. Коўдра цяжкім вэлюмам цягнулася за ёй па падлозе. Казімір альбо Крыштаф, разважала яна. А можа, штосьці зусім не звязанае са славутым родам. Шыбека наліла сабе вады і распавяла, як праз тыдзень да яе прынеслі канверт. Спадар Станіслаў К. у адказ на пытанне, адкуль у яго гэты дзённік і ці ведае ён, дзе могуць знаходзіцца іншыя нататнікі того ж аўтара, коратка папрасіў больш яго не турбаваць. Я напісала яшчэ раз, але не атрымала адказу ўвогуле, працягвала Шыбека. Спыніўшыся перад вакном, яна зазірнула ў ранішнія прыцемкі. У архіве музея Стэпаніда знайшла, што спадар мецэнат не першы раз перадае вартыя гістарычныя экспанаты. Да яе гэтым займаўся сучасны дырэктар Аркадзь Вайтовіч. Пагрукаўшы ў дзверы, Стэпаніда прыйшла ў кабінет па рыпучай падлозе і села насупраць немаладога мужчыны з залысінамі і хваравітым колерам твару. Той нешта запісваў у вялізны тоўсты сшытак. Шыбека пачакала, пакуль Вайтовіч скончыў і падняў на яе вочы, і тады паказала візітную картку. А, спадар Радзівілаў, узрадаваўся мужчына, даўно не было. Прынес штось цікавае? Вельмі, паўшэптам прамовіла Стэпаніда, нібы распавядаючы нейкую таямніцу. У мяне ёсць некалькі пытанняў да яго, але ён адмовіўся дапамагчы. Вайтовіч зразумела паківаў галавой. Такі чалавек, што зробіш? Іншым у рэдкія кнігі прытырмаў у сябе, а гэны бач перадае ўсё нам, каб мы нашу спадчыну змаглі не толькі правільна захаваць, але вывучаць ды паказваць людзям. А які ён гэты спадар Радзівілаў? Ці ж бачылі вы яго? Спытала Стэпаніда, ледзь стрымліваючы расхваляванае дыханне. Вайтовіч ускінуў галаву да столі і задумліва абвёў яе позіркам. Аднаго разу, можа, у сярэдзіне нулявых, альбо ўжо напрыканцы, адказаў ён. Перадаў мне адзін са статутаў, надрукаваны на беларускай мове, і гэтакую ж во-картку. Дырэктар паказаў на прастакутнік з залачоным подпісам. Вы паразмаўлялі? Ён не надта што ахвочы да размовы. Усміхнуўся стрымана, выглядаў збянтэжана, нібы няўтульна яму. А вось вымаўленне, якое мяккае, пявучае. Некалькі разоў чуў падобнае ад палякаў, калі яны размаўляюць па-беларуску са сваім акцэнтам. Вайтовіч усміхнуўся і паглядзеў Стэпанідзе ў вочы. Я, дарэчы, праз яго пачаў беларускай размаўляць.
Сустрэў яго, павітаўся на чыстай расейскай, як і ўсе ў нас. А ён быццам і не заўважыў, але ў вачах на адно імгненне загарэлася пагарда і крыўда. Мне, можа, толькі падалося. Я мог і дадумаць потым, бо ж адкуль мне ведаць, што адчувае другі чалавек, так? Але ж нешта ўзварушыў ва мне гэты спадар Станіслаў Кара-Дзівілаў. Стэпаніда кемліва паківала і спытала, як жа ён выглядаў. Рытовіч пагрукаў пальцамі па стале. Ну як выглядаў? Звычайна, здаецца. Ён прызадумаўся, пачухаў патылік. Высокі, шырокі ў грудях, гадоў каля 60. Жвавы, але рухі павольныя, няспешныя. Зняў капялюш і выявіўся амаль што лысым. Вялізнымі вачыма глядзеў на мяне пільна, нібы наскрозь правязаў, а ў лупатых вачах тых такі цяжкі сум ляжаў. Аднак спадар Радзівілаў падаўся незнаёмым. Можа, дзе калі бачыў яго, але пасаромеўся запытаць, каб не зняважыць. Што, калі ён быў важнай птушкай у краіне, а я яго не ведаю, непрыгожа. Трымаўся, дарэчы, ён важна, асаніста, высакародна. На развітанне крыху пакланіўся і выглядала тое натуральна. Быццам з дзяцінства быў прывучаны. Інтэлігенцыя, засмяяўся Вайтовіч, блакітны кроў. Стэпаніда пераказала сяброўцы размову з дырэктарам музею і прызадумалася. Яна прагнула дацягнуцца да таямніцы, пра якую на старонках 200-гадовага дзённіку згадваў аўтар. Ёй карцела даведацца пра цягу, і яна ведала, не, хутчэй адчувала сэрцам і ўсёй сваёй расхваляванай душой, што неабходна звязацца з загадкавым спадаром-мецэнатам, выцягнуць яго на размову. Але як, калі вядомы толькі нумар абанементнага посту? Стомленыя і бяссоннай ноччу сяброўкі пакінулі пытанне без адказу і пайшлі дасыпаць ранішні сон. Адгрукаталі зімовыя святы. У гарадах і мястэчках ужо прыбралі навагоднія ялінкі. Шчодры на снег студзень пакрыў сталіцу белаю коўдраю. У адзін ясны марозны поўдзень у кабінет Стэпаніды забегла Эмілія. Прытанцоўваючы і на хаду здымаючы доўгае паліто, яна падышла да сяброўкі, з шырокай усмешкай сказала: «Ну якая ж я галава ў цябе?» Гучна рассмяялася і апусцілася ў крэсла, паціраючы чырвоныя настылыя далоні. Стэпаніда з нецярпеннем у вачах утаропілася на Міхалевіч. Абаненцкі пост з нумарам 1734 знаходзіцца ў паштовым аддзяленні Нясвіжа, прамовіла Эмілія, зыркаючы радасна ўсхваляванымі вачмі. Гэта я і сама даведалася, уздыхнула Стэпаніда. Так, але ты нідзе не знойдзеш, што гэты незвычайны чатырохзначны нумар з'явіўся ў пачатку нулявых гадоў, калі нікому невядомы чалавек напісаў прашэнне. Амаль цэлы год ён закідваў лістамі па штамп. Кіраўніцтва не вытрымала націску і здалося. Нумар 1734 цалкам парушае парадкавасць, што існуе ў нясвіжскім аддзяленні пошты, але ўсе ўжо гэтак звыкліся, што не заўважаюць тога. А чалавекам быў Станіслаў Кара-Дзівілаў, сэрца Стэпаніды замірала ў грудзях. Эмілія ўздыхнула. Гэта было вельмі лёгка, сумам усміхнулася яна. То быў нікому невядомы пенсіянер Грыбоцкі Алесь Сцяпанович, які, дарэчы, памёр гадоў 7 таму. А пакуль быў жывы, працаваў ахоўнікам Нясвіжскага замку і жыў у маленькім мястэчку Альба, недалёка ад горада. Альба! Здзівілася Стэпаніда, падышла да камода і пачала шукаць па шуфлядах. Мяне гэта таксама здзівіла, падхапілася Эмілія. Незвычайная назва беларускай вёскі. Альба ёсць у Італіі. Дарэчы, туды ў нас ёсць шыкоўны, але вельмі дарагі тур. Стэпаніда перапыніла сяброўку і паклала на стале перад ёй стос раздрукаваных папер. У Альбе знаходзілася сядзіба, кшталту летняй рэзідэнцыі Радзівілаў, патлумачыла яна. На часе пана каханку яна перажывала свой росквіт. І ты лічыш, што ёсць сувязь паміж сядзібай Радзівілаў 18 стагоддзя і пенсіянерам з Альбы, які зрабіў сабе незвычайны абаненцкі пост? А ты ведаеш, чаму такая дзіўная лічба 1734, усміхнулася Стэпаніда. Эмілія пакруціла галавой. Пані каханку нарадзіўся ў 1734 годзе. Эмілія насупілася і прызадумалася. Ёсць пэўная сувязь, пагадзілася яна. Пенсіянер, жыхар Альбы, працаваў у замку, змогся атрымаць пост з адметным нумарам і памёр, нагадала Стэпаніда. А як ты даведалася такія падрабязнасці пра абаненцкі пост спадара мецэната? Ты забываеш, што я працую ў турфірме. У мяне шырокая суполка знаёмых на розны густ. Эмілія падміргнула сяброўцы. Але я не дагаварыла. Пенсіянер Грыбоцкі Алесь Сцяпанович пакінуў загад, каб пасля смерці пост 1734 перайшоў да ягонага сябра Станіслава Кара-Дзівілава. А таксама яго хата з надзелам «Каза і котка», якая чулівая спадчына, «Каза і котка», усміхнулася Стэпаніда, а пасля страпянулася. «Дык мы ведаем, дзе шукаць спадара мецэната», усклікнула яна. «А я спачатку табе сказала», засмяялася Эмілія, «як толькі ўвайшла, што я ў цябе галава». Стэпаніда таксама засмяялася і добрасардэчна паляпала сяброўку па плячы. У наступную хвіліну яна задумалася і падышла да вокнаў. Вуліцу ўнізе старанна чысцілі ад снегу дзесятак змерзлых чалавек. «Мы ж не можам зваліцца яму на галаву раптоўна», агучыла свае думкі Стэпаніда. «Мы папярэдзім яго». Стэпаніда вярнулася за стол і пачала складаць ліст.
Я ведаю пра вашу сувязь са спадаром Грыбоцкім, сядзібай у Альбе, дзённікам пана каханка і нумарам поста, чытала Эмілія, нахіліўшыся да экрана. Гучыць як пагроза, разумавала яна. Я яшчэ не скончыла. Незадаволена кінула Стэпаніда, націскаючы на прыціскі клавіатуры. Дазвольце толькі сустрэцца з вамі, задаць некалькі пытанняў пра нататнік, які вы прынеслі ў наш музей восенню мінулага году, зачытала Эмілія. Ну цяпер ты енчыш, да адчапіся, раўнула Стэпаніда на нецярплівую сяброўку. Чакайце мяне 2 лютага о 12 гадзіне каля хаты спадара Грыбоцкага па вуліцы Паркавай, вёска Альба, прачытала Эмілія. Ты ж не паедзеш адна, падбачылася жанчына і паглядзела на Шабеку зверху ўніз. Я таксама хачу. На пачатку лютага маразы толькі ўзмацнелі. Машына неслася скрозь ружовую раніцу па заснежанай дарозе, над якой шчыльнай сцяной навісаў лес. Елкі, сосны, асіны ды клёны стаялі моўчкі, без адзінага руху, пакорліва трымаючы змерзлымі галінамі пышныя шапкі снегу. Крыштальна-марознае паветра звінела ад нястомнага марозу. Прырода спала моцным сном і ў сне тым чароўным марыла пра хуткі прыход вясны. А 12 гадзіне сяброўкі штурхнулі падатлівыя веснічкі, прайшлі па двары і пагрукалі ў зачыненыя дзверы старой, але добра дагледжанай хаты. Ніхто не адчыніў. Эмілія, падняўшы крысо свайго паліто, пайшла ў абход хаты, прадзіраючыся па высокіх сумётах. Яна пазаглядала ў акенцы, пагрукала і паклікала, але ў хаце было ціха. Толькі стары каток, абудзіўшыся, ляніва заскочыў на падваконні і са здзіўленнем паглядзеў на госцю. Я ўжо задубела, праскуголіла Эмілія. Пачакаем у машыне. Але і праз гадзіну ніхто не паказаўся. Можа, ён тут не жыве? Спытала Эмілія, нецярпліва паглядаючы ў розныя бакі вуліцы. Хата не пустуе, няспешна вымаўляючы, сказала Стэпаніда. Глядзі, сцежкі на двары пачышаны ад снегу. Котка ў хаце ё. Нехта ўсё ж тут жыве. Хадзем мо суседзяў паспытаем, прапанавала Эмілія. Але і суседзяў нікога не было. Пачакаўшы яшчэ некалькі гадзін, сяброўкі паехалі ў Нясвіж. Стэпаніда спыніла машыну каля пошты. Дакладна вядома, што ліст быў дастаўлены ў пост 3 дні таму, разважала Эмілія. Але ці атрымаў яго твой мецэнат, даведацца немагчыма. І ўсё адно я спытаю, кінула ўпартая Стэпаніда і забегла ў аддзяленне пошты. Зусім яшчэ маладзенькая дзяўчына за стойкай здзівілася пытанню невядомых жанчын. Мы хвалюемся за яго, далікатна клапатлівым голасам часціла Эмілія. Ужо не малады чалавек і столькі часу не адказвае. Дома яго няма. Можа, што здарылася. Можа, ў лякарні трэба яго шукаць. Але мы вырашылі, што, можа, вы бачылі, як ён надоечы забіраў сваю карэспандэнцыю. Дык мы б суцешыліся і паехалі б чакаць адказу ад яго. Дзяўчына пераводзіла напужаныя вочы з жанчыны на жанчыну, але нічым не змагла дапамагчы. Я толькі другі дзень працую тут, пачуўся яе ўсхваляваны галасок. Сяброўкі выйшлі на вуліцу. Сонца свяціла цёплым жоўтым святлом і мароз, здавалася, палагаднеў. Стомленыя дарэмна страчаным часам і няспраўджаным чаканнем, яны ўжо сабраліся ехаць, як перад імі перайшоў дарогу высокі статны мужчына. У доўгім паліто, каўнер якога быў абшыты футрам, у высокай футравай шапцы і з кійком у руцэ ён рухаўся павольна, але важна, паглядаючы на наваколле ганарыста, крыху задзіраючы галаву. Стэпаніда выйшла з машыны і прасачыла за мужчынам. Той увайшоў на пошту, а праз хвіліну ўжо выйшаў. У руках трымаў канверт. Моцным упэўненым рухам мужчына разарваў паперу і разгарнуў ліст. Прачытаў, памысліў секунду-дзве, аглядаючы вуліцу, зноў прабег вачыма па лісце, паглядзеў на кішэнны гадзіннік. Пасля скомкаў паперу, кінуў у сметніцу і пакрочыў далей. Ты бачыла? Шэптам спытала Стэпаніда. Кішэнны гадзіннік. Эмілія паглядзела на сяброўку здзіўленымі вачыма. Ну хто такія цяпер носяць? Стэпаніда усміхнулася. Тыя, хто ўмее дастаць старажытныя кнігі і дзённікі. Кінула яна і падбегла да сметніцы. Разгарнуўшы папяровы камяк, яна пазнала тэкст свайго пісьма. Гэта ён! Свісцячым шэпатам выгукнула Эмілія, заглядаючы цераз плячо сяброўкі. А Стэпаніда ўжо пабегла па вуліцы, каб дагнаць таямнічага гаспадара мецэната. Спадар Станіслаў! Паклікала яна яго. Мужчына спыніўся і няспешна абярнуўся. Даруйце, калі ласка, што я вас турбую, гэта я вам пісала. Дыханне ў Стэпаніды перахапіла, і яна змоўкла, часта дыхаючы. Мужчына цярпліва і моўчкі чакаў. Стомленыя крыху лупатыя вочы дзівіліся ў твар Стэпаніды. Добры дзень, павіталася яна, пакланіўшыся. Я вам пісала з запытам. Мяне зацікавіў дзённік, які вы даставілі ў наш музей апошнім разам. Мужчына стрымана усміхнуўся. Я прывез ізначныя для гісторыі кнігі, але па ім у вас пытанняў не ўзнікла. Прагучаў спакойны голас, у якім чулася пагарда. Так, але мяне цікавіць, ці захаваліся ў вас іншыя дзённікі. Можа, ёсць запісы спадара Тадэуша Рэйтана, ці яшчэ... Не, адрэзаў мецэнат і павярнуўся ўхадзіць. Ці яшчэ якія запісы пана Каханка? Кінула Стэпаніда яму ў спіну. Мужчына спыніўся і агледзеўся.
Якое дачыненне мае пан каханак да таго дзённіка? Спытаў спадар Станіслаў і з усмешкай паглядзеў на Стэпаніду, бо ж ён быў яго аўтарам. Мужчына ўсміхнуўся некалі пухлымі вуснамі пад шчоткай густых вусоў. На кароткае імгненне погляд яго памякчэў. Вы разумны і здагадлівы, сказаў ён і зноў рушыўшы дадаў. Але ў мяне больш нічога няма для вас. Зрабіце ласку, больш не турбуйце мяне. Стэпаніда засталася стаяць, разглядаючы важную спіну высокага спадара мецэната. У галаве разбягалася безліч пытанняў, але яна не магла пераступіць цераз просьбу мужчыны не турбаваць яго. Ён сапраўды быццам бы знаёмы, задумліва прамовіла Шыбека на часе зваротнага шляху. Можа, які былы палітычны дзеяч альбо на тэлебачанні працаваў? Эмілія трымалася за стырно і уважліва сачыла за дарогай. Адчуванне быццам бы і не. Ты б чула ягоны глыбокі грудны голас і вымаўленне. Як і казаў Вайтовіч, спадар мецэнат быццам быў паляк, які добра валодае беларускай. Гучанне, мёд на вушы. Стэпаніда задумліва разглядала стужку чорнай дарогі, якую асвятлялі фары аўтамабіля. Яна прыгадала ў памяці размову са спадаром Станіславам, уздыхнула і спытала: «Але дзе ж я магла яго бачыць?»